З перших хвилин матчу брэсцкая команда гуляла другим нумаром, шукала свой шанец у контратаках. Атрымалася дрэнна. Яшчэ да перапынку кіпрыёты маглі адкрыць лік, але мяч адбіў дынамаўскі галкіпер Александр Гутар. Усё вырашылася ў другім тайме. Ужо на 46-й хвіліне футболісты Аполлона разыгралі хуткую атаку, а Сілая забіў першы гол. Праз 6 хвілін ён жа аформіў дубль і галавой пераправіў мяч у пустыя вароты брастаўчан. Неўзабаве за грубасць другую жоўтую картку атрымаў Залескі і быў выдалены з поля. Каманда засталася ў меншасці. Не было і трэнера, яго дыскваліфікавалі яшчэ ў папярэднім матчы. Склалася ўражанне, што футбалісты ўвогуле не ведалі, што рабіць. Каманда працягвала адбівацца ад атак праціўніка. Вароты час ад часу выратоўваў Гутар. Але і ён не выручыў, калі на 87-й хвіліне шыкоўны удар са штрафнога атрымаўся ў Маркавіча. У давяршэнні ўсіх бед абаронца Олег Верасціла ў кампенсаваны час зрэзаў мяч у свае вароты, паставіўшы тлустую кропку ў правальным матчы. 4-0, і цяпер дынамаўцам не дапамог бы нават Марадона ў свае лепшыя часы. Ці адбудзецца цуд? Даведаемся ў другім матчы 16 жніўня ў Брэсце. Пачатак у 20:45.